Мене зовуть Жозефіна. Я фонтриєровська ідіотка. Я гуляюся у свободу від соціальних рамок. Я молода, не бачила ще життя, але тут я зустріла таких же ідіотів, як я. Мене зовуть Жозефіна. Я фонтриєровська ідіотка. Я поглядаю на все, що відбувається побач, очами великими, повними захоплення і прочування непозбежного гейм-овера. Мене зовуть Жозефіна. Я фонтриєровська ідіотка. Гость комуни варіатів, що вірить бицем, здольні обудити у собі тих безстрашних, що йдуть до кінця, тих справжніх, що здольні бути собою, тих отчаянних, яких забавляють ваші полагливі позірки. Мене зовуть Жозефіна, я фонтриєровська ідіотка. Я тут покохала, тепер я ведаю, як це болюче. Тепер мені страшно, тепер я хочу додому. Іти хочу додому. Мене зовуть Жозефіна, а це мой батько. Ён моє межі, ён моє кайдани, ён моє вереди, ён моя турма. Ён моє страхи, ён моя посередність, ён моя штучність, моє неіснування. Мене зовуть Ганна. Я ідіотка. Коли Ганна сійшла, ад яе засталіся і дитячыя страхі. Засталіся шматамі і коткінай поўсці ляжаць на падлозе. Засталіся чакаць на стале кнігай, адкрытай на трэцяй старонцы. Засталіся на крэсле вісець сукенкаю хатняй. Калі Ганна сышла, ад яе засталіся дзіцячыя страхі, бо яна перадала іх тым, хто калісьці быў побач. Спярша каханаму, потым сябрам, што сустрэліся на шляху, выпадковым знаёмым, што трапілі пад руку, прыбіральшыцам, кандуктарам, прадавачкам у крамах, усім, каго хоць аднойчы кранала Ганна. Ганна перадавала дзіцячыя страхі праз пацалункі, вусны, лбы, шчокі, штурхаючы за плечы і паціскаючы рукі, тулічыся ў абдымках глыбокіх. Ганна змагла перадаць найболей страхаў. Таму, калі Ганна сышла, яны засталіся і запаўзаюць глыбей у закуточкі душаў. Ганна таму і сышла, што немагчыма з імі ні змагацца, ні жыць далей. Яшчэ карцінкі. Каханне эксперымент у стылі арт-хаус. Такое кіно ніколі не ўбачыць масы. Яго паказвалі на закрытых паказах 3-4 некрытыкам. Усё прайшло без лішняга пафасу. Такім кіно не пахвалішся перад сяброўкамі, не пакажаш на гадавінах, народзінах, святах з іншай нагоды. Толькі тыя 3 ці 4 сведкі часам пытаюць, як яно ляжыць, чакае сваёй новай хвалі, да іншай моды.